Вынікі дня падводзіць агентства тэлевізійных навін у інфармацыйна-аналітычнай праграме «Панорама». Добрый вечер. Рабочая нарада па падрыхтоўцы 30 лістапада 1 снежня ў Мінску, пасяджэнне вышэйшага дзяржаўнага савета саюзнай дзяржавы Беларусі, России і Савета кіраўнікоў дзяржаў, Савета кіраўнікоў ураду і Савета міністраў замежных спраў СНД адбылася ў рэзідэнцыі прэзідэнта Беларусі. Адкрываючы нараду, Александр Лукашенко падкрэсліў вялікую важнасць гэтых міжнародных мерапрыемстваў. До нас прыбудуць больш чым 10 прэзідэнтаў краін-удзельніц СНД, і мы павінны правесці гэтае пасяджэнне на самым высокім узроўні, сказаў кіраўнік дзяржавы. Александр Лукашенко паведаміў, што створаны аргкамітэт па правядзенні нарады. Узначаліць яго віцэ-прэм'ер-міністр замежных спраў Урал Латыпов. Вы понимаете, что больше 10 президентов будет участвовать в этом мероприятии, и уровень подготовки, особенно безопасности глав государств, должен быть обеспечен на самом высоком уровне. Поэтому было и издано специальное распоряжение по созданию организационного комитета, который возглавил министр иностранных дел товарищ Латыпов. Сегодня мы проводим рабочее совещание, чтобы еще раз уточнить вопросы подготовки к этим двум мероприятиям, тем самым актуализируя, придавая очень серьезное значение этим событиям. Як паведаміў нашаму корэспандэнту, прэс-сакратар прэзідэнта Мікалай Барасевіч, на пачатку сённяшняй нарады быў заслуханы даклад віцэ-прэм'ера, міністра замежных спраў Урала Латыпова, які з'яўляецца старшынёю аргкамітэта. Таксама былі абмеркаваны ўсе пытанні арганізацыйнага характара і змястоўнага напаўнення гэтых мерапрыемстваў, што адбудуцца ў Мінску, сталіцы СНД. По словам пресс-секретаря белорусского президента, в повестку дня предстоящего заседания Высшего Госсовета Союзного государства Беларуси и России включено 7 вопросов. В частности, президенты двух стран обсудят ход выполнения принятых ранее решений, ход подготовки к выборам в Союзный парламент, а также программу обеспечения безопасности союзного государства на период до 2005 года. Кроме того, на заседании Высшего Госсовета будут рассмотрены вопросы, связанные с проведением единой налоговой политики, формированием единого таможенного пространства, созданием единой системы тарифного и нетарифного регулирования, а также введением единой денежной единицы союзного государства. Перед заседанием Высшего Государственного Совета состоится встреча 1 на 1 между двумя президентами, в ходе которой, естественно, будут обсуждены вопросы построения союзного государства, а также наиболее актуальные на данном этапе узловые проблемы двусторонних отношений. Логическое продолжение, по-видимому, получит обсуждение тех договоренностей, которые были достигнуты в ходе сочинской встречи двух президентов. Речь в данном случае идет о повышении объема транзита российской электроэнергии через территорию нашей страны, о разработке одного из российских месторождений нефти белорусскими специалистами с последующей переработкой этой нефти на нефтеперерабатывающих предприятиях Беларуси, а также строительство дополнительной линии трубопровода по увеличению поставок российского газа в Европу. Президент обратил особое внимание на основательную и оперативную проработку всех этих вопросов с той целью, чтобы были созданы все условия и предприняты все необходимые меры для их реализации, в том числе с точки зрения обеспечения гарантий безопасности, осуществления и дальнейшего функционирования этих экономических проектов. На следующий день в белорусской столице, которая, как известно, является также столицей Содружества независимых государств, пройдет очередное заседание Совета глав государств СНГ. Предполагается, что одной из главных тем для обсуждения на встрече лидеров стран Содружества станут вопросы деятельности антитеррористического центра СНГ. Кроме того, президенты обсудят проект договора о противодействии легализации доходов, полученных незаконным путем, и проведут инвентаризацию ранее подписанных межгосударственных договоров и решений. Предполагается, что основная повестка дня будет включать 6 вопросов, однако если отдельные вопросы будут одобрены в ходе заседания Совета глав правительства, и они будут внесены в повестку дня. Как в отношении повестки дня Высшего Государственного Совета, так и в отношении повестки дня саммита СНГ, на этом совещании президент дал установки по позиции белорусской стороны. Еще хотел бы добавить, что в эти дни график белорусского президента будет чрезвычайно плотным и насыщенным.
поскольку пройдут двусторонние встречи Александра Григорьевича с президентами других стран, которые в это время будут находиться в Минске. А зараз непасрэдна да беларуска-расійскага супрацоўніцтва. За 9 месяцаў бягучага года тавараабарот паміж Беларусю і Бранскай вобласцю Расіі павялічыўся на 71%. Бакі разлічваюць на яшчэ большую дынаміку адносінаў пасля візіту ў нашу рэспубліку дэлегацыі Браншчыны на чале з губернатарам Юрыем Лоткіным. Сёння дэлегацыю прыняў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Россияне нам люди не чужие, тем более жители Брянщины. Этот регион России непосредственно граничит с Гомельской областью Беларуси. Наши люди, по словам президента, привыкли общаться и во всем помогать друг другу. Наши промышленники и деловые круги активизировали контакты торговые и экономические. Одним словом, сотрудничество Беларуси и Брянщины – реальное воплощение союза двух государств. Мы очень удовлетворены нашим сотрудничеством с Брянской областью. Мы подходим, наверное, в этом году подойдем к 100 миллионам товарооборота. Говорят, наши области бедные, Брянщина бедные, 100 миллионов товарооборота. Это очень высокий показатель. В десятку регионов России входит Брянская область по товарообороту. Но я думаю, что нам, Юрий Евгеньевич, надо развивать товарооборот. Есть огромный спектр товаров, которые мы готовы предложить в Брянской области, и не меньший спектр, который мы готовы закупить. Подробно все это, по словам Юрия Лоткина, обсуждалось сегодня в белорусском МИДе. Обсуждалось не абстрактно, а абсолютно предметно. Александр Лукашенко заметил, что ждет от визита брянского губернатора конкретных результатов. И уверен в будущем наших отношений еще и по той причине, что и губернатор, и президент – люди одинаковых политических взглядов. Юрий Лоткин не преминул это подтвердить, причем не только от своего имени. Тот, кто не любит Белоруссии, не может любить России. Я думаю, что сегодня вот именно этот тезис является руководящим для многих политиков и регионального уровня, и федерального. Никто, ни Запад, ни Восток нам не поможет, если мы не поможем друг другу, добавил брянский губернатор. И осознание этого факта, подтвердил президент, очень важно. Особенно накануне заседания Высшего Совета Союза на следующей неделе в Минске. Перспектывы развіцця супрацоўніцтва Беларусі з Бранскай вобласцю былі абмеркаваны і ў ходзе перагавораў прэм'ер-міністра нашай краіны Владимира Ярмошина з кіраўніком адміністрацыі гэтага рэгіёну Расіі Юрыем Лоткіным. Сустрэча прайшла сёння ў доме ўрада. Асноўнай тэмай гутаркі за круглым сталом было абмеркаванне магчымасці павелічэння аб'ёму тавараабароту і ўмацавання гандлёва-эканамічных кантактаў паміж беларускімі і бранскімі прадпрыемствамі. Паводле слоў Владимира Ярмошина, наша краіна зацікаўлена ў развіцці больш цесных эканамічных узаемасувязяў. Неабходна шукаць новыя актыўныя формы супрацоўніцтва. У прыватнасці прэм'ер-міністр прапанаваў адміністрацыі Бранскай вобласці прыняць удзел у будаўніцтве, а затым сумеснай эксплуатацыі і ўтрыманні медыцынскага цэнтра ў Гомелі. У стварэнні сумесных прадпрыемстваў і арганізацый бачыць спосаб умацавання двухбаковых адносінаў і Юрый Лоткін. Ён адзначыў, што Бранская вобласць гатова ў супрацоўніцтве з Беларусю арганізаваць вытворчасць фосфатных і лекавых прэпаратаў. Сёння ж адбыліся перамовы першага намесніка міністра замежных спраў Беларусі Валянціна Вялічкі з кіраўніком адміністрацыі Бранскай вобласці Расіі Юрыем Лоткіным. У выніку было падпісана пагадненне паміж урадам Беларусі і адміністрацыяй расійскага рэгіёну аб гандлёва-эканамічным, навукова-тэхнічным і культурным супрацоўніцтве. Як вядома, у 1997 годзе Бранская вобласць падпісала пагадненне аб супрацоўніцтве з Гомельскай вобласцю, і на думку Юрыя Лоткіна, менавіта дзякуючы ўстанаўленню адносінаў з памежнымі раёнамі павінна развівацца гандлёва-эканамічнае супрацоўніцтва паміж нашай краінай і суб'ектамі Расіі. Яскравым прыкладам узаемавыгаднасці беларуска-расійскай эканамічнай інтэграцыі з'яўляюцца планы па будаўніцтву другой газавай транзітнай магістралі на тэрыторыі нашай краіны. Як вядома, такая дамоўленасць была дасягнута паміж прэзідэнтам Беларусі і кіраўніком расійскага акцыянернага таварыства «Газпром» Рэмам Вяхеравым. Падчас сустрэчы Александра Лукашэнкі і Рэма Вяхерава, што адбылася на мінулым тыдні ў беларускай сталіцы, кіраўнік «Газпрама» пацвердзіў, што надае прыярытэт у будаўніцтве транзітнай газавай магістралі менавіта беларускаму варыянту. Па яго словах, прыкладна чвэрць усяго неабходнага Беларусі газа краіна будзе атрымліваць фактычна задарма у залік транзітнай аплаты. Выбар «Газпрама» будаваць магістраль менавіта праз тэрыторыю Беларусі тлумачыцца умовай гарантаванай бяспекі транспарціроўкі сыравіны у адрозненне ад іншых варыянтаў.
Не апошнюю ролю, відавочна, у гэтым рашэнні адыгрывае характар беларуска-расійскага супрацоўніцтва ў рамках Саюза. Эканамічная мэтазгоднасць гэтага праекта відавочна, упэўнены беларускі прэзідэнт. Мы будем получать миллиарды долларов за транзит. И это, конечно же, очень хорошие денежные средства, которые пойдут нашему народу, денежные средства, которые пойдут на инвестиции в нашу экономику. Это, конечно, овчинка выделки стоит. Поэтому мы и боремся за эти артерии, голубые потоки, которые должны идти через Беларусь. І ў працяг тэмы двухбаковых адносінаў. Вядомы расійскі палітычны дзеяч Сергей Бабуран 2000 год назваў годам падманутых чаканняў у плане будаўніцтва саюзнай дзяржавы. Як ён адзначыў, за 11 месяцаў бягучага года не завершана фарміраванне пастаяннага камітэта саюзнага ўрада, не назначаны тыя людзі, якія павінны былі б займацца рэальнай падрыхтоўкай і саюзных выбараў і вырашэннем міждзяржаўных міжурадавых пытанняў. Союзное государство может превратиться в миф, если в течение ближайшего полугода не осуществить принципиального перелома. Перелома настроений в исполнительной власти. Я рискну высказать опасения, что в правительствах обеих республик есть люди, опасающиеся формирования союзных органов, не желающие расставаться с теми полномочиями, которые сегодня только у национальных правительств. 2000 год – это не самый острый момент кризиса. Кризис может усугубиться, если работа по формированию союзного государства будет продолжаться так же неопределенно, так же бессистемно. Ведь это не только мое субъективное восприятие как человека, который участвовал в подготовке предыдущих документов, который руководил комиссией по укреплению союзного государства до декабря 1999 года. Это реальный факт. Если вы возьмете план действий, утвержденных двумя президентами в 1998 году, то вы увидите, что уже в 1999 он почти не выполнялся. И он полностью провален в 2000-м. Не надо, может быть, искать виноватых, хотя не грех, но пора принимать меры, чтобы исправлять ситуацию. Працягам нядаўняга візіту ў Лівію беларускага прэзідэнта стала прызначэнне пасла гэтай дзяржавы ў Беларусі. Сёння Александр Лукашенко прыняў даведчыя граматы ад сакратара Народнага бюро, гэта азначае пасла Лівіі Салиха Абдалла Салиха. Александр Лукашенко посетил Ливию буквально 3 недели назад и результатами, как известно, остался очень доволен. Основа ливийской экономики – нефтедобывающая и нефтеперерабатывающая промышленность. А потому, несмотря на неадекватное восприятие личности и политики Муаммара Каддафи в западных кругах, именно западноевропейские политики первыми устремились в Ливию после приостановления санкций ООН. Беларусь в определенной степени также стала первой. О готовности строить многомерное сотрудничество мы заявили на государственном, президентском уровне. И похоже в нашу пользу то обстоятельство, что Ливия желает иметь партнеров надежных не только с экономической, но и политической точки зрения. Вручая верительные грамоты белорусскому президенту, секретарь Народного бюро, посол ливийского государства, этот факт еще раз подтвердил, что вполне отвечает интересам нашей республики. Мы заинтересованы в создании совместных предприятий, в богатом ливийском капитале и инвестициях, в сотрудничестве в области культуры и образования и очень многом другом. В продолжение и развитие этого визита сегодня идут интенсивные встречи должностных лиц, членов правительства Беларуси и Ливии. Мы сделаем все для того, чтобы реализовать то, о чем мы договорились с Муаммаром Каддафи у вас на прекрасной ливийской земле. С соответствующим заверением выступил и посол ливийской Джамахирии. Салих Абдалла Салих передал белорусскому президенту и народу наилучшие пожелания от Муаммара Каддафи и заявил, что приложит все усилия для укрепления двусторонних отношений. Посол очень рассчитывает на поддержку белорусского президента и правительства. И такая поддержка была сегодня обещана. Працягвае развівацца скандал вакол заявы афіцыйнага прадстаўніка НАТО Джэмі Шэа о падтрымцы беларускай апазіцыі з боку Паўночнага альянса па югослаўскаму сцэнарыю.
Нагадаем, што ўцечка аб гэтай скандальнай заяве ўпершыню з'явілася ўчора ў маскоўскай газеце «Камерсант». Лонданскі корэспандэнт газеты Владимир Карамурза ў сваім артыкуле прадставаў выказванне афіцыйнага прадстаўніка НАТО Джэй Шэа, які той зрабіў падчас выступлення перад сябрамі Кембриджскага саюза, аднаго з самых уплывовых дыскусійных клубаў Великабрытаніі. Натаўскі прадстаўнік высока ацаніў стратэгію альянса на Балканах, магчыма, маючы на ўвазе практыку бамбардзіровак і ракетных удараў. А потым Джэймі Шэа зрабіў сенсацыйную выснову, паколькі вынікі дзеянняў НАТО ў Югаславіі падаліся Брюсселю вельмі плённымі, то, цытата, наступнай краіны ў Еўропе, дзе НАТО павінна прымяніць падобную практыку, будзе Беларусь. Сваю выснову Шэа матываваў тым, што гэта і будзе падтрымкай беларускай апазіцыі. Як падтрымлівалі югаслаўскую апазіцыю, мы ўсе добра бачылі, але відавочна, што неблага будзе і нагадаць. Скандал пачаў раскручвацца імкліва. Сёння мы атрымалі каментарыі беларускіх і расійскіх палітыкаў, якія выказалі рашучы пратэст агрэсіўным заявам афіцыйнага прадстаўніка НАТО пана Шэа. Если это признать за данность, я отметила, что это было бы беспрецедентным вмешательством во внутренние дела суверенного государства. Вы знаете, что у нас внешнее финансирование запрещено при проведении любых выборов, и тем более такая структура, как НАТО, естественно, не может осуществлять подобные функции. И если это заявление имело место быть, то, конечно, это факт ничем не оправдан. Но сегодня, с учетом тех опровержений, которые уже поступили по международным каналам, можно говорить о следующем. Наверное, не стоит доверять любой печатной информации, что позволило многим читателям «Коммерсанта» предположить, что информация достоверна. Я могу сказать, вот на своем собственном примере, факт вмешательства НАТО во внутренние дела Югославии, факт бомбардировок Косово и ту роль, которую при освещении этого факта имел тот представитель НАТО, о котором шла речь. У меня, как у политика, вызывает определенная тревога по волне подобных заявлений со стороны не только НАТО, но и других средств массовой информации о финансировании оппозиции Республики Беларусь. Если оценивать эту ситуацию с другой информацией, которая уже прошла, скажем, недавно по РТР, о финансировании оппозиции в Югославии, и если она соответствует действительности о том, что в Венгрии посольство в Соединенных Штатах Америки выдавало $30 миллионов оппозиционерам, и через это же посольство прошло $1 миллион по евро, это на РТР озвучено было недавно, буквально 2-3 назад, то у меня возникают определенные опасения, что подобный сценарий может быть развиваться и в Республике Беларусь. В этой связи я хотел бы заявить следующее. Как, в общем-то, это личная моя точка зрения о том, что необходимо в ближайшее время разработать законодательство, внести изменения в Уголовный кодекс, соответствующие законодательные акты о том, чтобы запретить финансирование любых политических движений, независимо от их оппозиционности, либо поддержки правительства, которые исходили от иностранных держав. Что касается, вот сегодня уже последовал ряд опровержений и со стороны самой... Знаете, для меня это не столь важно, потому что я думаю, что подобная практика все же существует. И я исхожу из того, скажем, на том же Бухарестском саммите, мы не так и не установили, откуда поступили деньги на счета бывшего Верховного Совета в парламентскую оплату за пребывание страны в парламентскую ассамблею ОБСЕ. Я так и до сих пор не знаю, откуда эти деньги, откуда оппозиция взяла деньги на внесение взноса и таким образом представляла государство в этой организации, так как я прекрасно знаю устав этой организации, который четко и понятно определяет о том, что взнос может внести только официальные представители государства. И поэтому, раз уже такие деньги находятся в оппозиции на такие цели, она найдет деньги и на будущую президентскую кампанию.
Сёння ж наш корэспандэнт звязаўся па тэлефоне з намеснікам старшыні парламенцкай фракцыі партыі адзінства, дэпутатам Дзярждумы Расійскай Федэрацыі Францем Клинцевичем. Сегодня люди создают все, чтобы создать деструктивные процессы в одной из европейских государств. Если они считают, что там что-то не так, для этого существует международное право, и надо по этому поводу говорить, где-то указывать, где-то соглашаться. А тут вмешательство во внутренние дела, прямые вмешательства во внутренние дела. Они просто не обращают внимания ни на Россию, не обращают внимания на Беларусь, они занимают своими грязными черными делами. Ведь мы сегодня не просто, так сказать, соседнее государство, мы государство, которое образовали единый союз, поэтому это плевок в сторону России очень серьезный. Я абсолютно убежден, что этого мы не допустим. Я имею в виду Россию. Но это моя личная, персональная точка зрения. Міністэрства замежных спраў Беларусі расцаніла як правакацыю паведамлення аб тым, што НАТО мае намер прымяніць супраць Беларусі тую ж тактыку, што і супраць Югославіі. З'явіўшыся ў некаторых сродках масавай інфармацыі публікацыі адносна заявы намесніка генеральнага сакратара НАТО Джеймі Ше далі падставу сёння Міністэрству замежных спраў выступіць з афіцыйным каментарыем. У артыкуле «Камерсанта» прыводзяцца каментарыі і вытрымкі з выступлення афіцыйнага прадстаўніка НАТО на пасяджэнні Кембриджскага саюза ў Великабрытаніі. У прыватнасці аўтар артыкула адзначае, што самая цікавая інфармацыя ад намесніка дзяржсакратара НАТО Джеймі Ше перад членамі саюза прагучала ў адносінах да Беларусі. Запісаўшы падзенне рэжыма Мілошавіча і абранне дэмакрата-каштуніцы ў актыў НАТО, яго прадстаўнік заявіў, што тактыка падтрымкі дэмакратаў на выбарах ва ўсіх посткамуністычных краінах найбольш правільная і паспяховая. Пресс-секретарь Министерства замежных спраў Павел Латушка провел цитату Шея, фигуруемую в артикуле. Я думаю, что следующей страной в Европе, где НАТО должно применить подобную тактику, будет Беларусь. Мы должны оказать финансовую поддержку на выборах демократической оппозиции режиму Лукашенко, заявил Джеймі Ше. Прэс-сакратар патлумачыў, што ўчора вечары непасрэдна ад Джеймі Ше на адрас прадстаўніцтва Беларусі пры НАТО і пасла Лабунова атрымана заява з поўным абвяржэннем праведзенай у артыкуле інфармацыі. Артыкул у «Камерсанце» заявіў прэс-сакратар Міністэрства замежных спраў расцэньвае як чыстай вады правакацыю. Такім чынам, Міністэрства замежных спраў Беларусі атрымала ліст ад пана Ше, дзе афіцыйны прадстаўнік НАТО сцвярджае, што ён нічога падобнага нідзе не гаварыў. Гэтая гісторыя была прыдумана, гаворыцца ў лісце прадстаўніка НАТО. Мы звязаліся з рэдакцыяй газеты «Камерсант», якая апублікавала гэты сенсацыйны матэрыял. Супрацоўнікі газеты не пацвердзілі дакладнасць інфармацыі, у той жа час яе не абверглі. Іншымі словамі, пытанне засталося адкрытым. Як бачым, інфармацыя досыць супярэчлівая, але ж дыму без агня не бывае. На карысць гэтай высновы сведчаць шматлікія заявы прадстаўнікоў беларускай апазіцыі. Яны пасля нядаўніх гастроляў за мяжой адкрыта гавораць у падкантрольнай прэсе аб дамоўленасцях з прадстаўнікамі захаду па рэалізацыі менавіта югаслаўскага сцэнарыя на Беларусі. Хутчэй за ўсё, афіцыйны прадстаўнік НАТО дапусціў звычайны пракол і агучыў інфармацыю, якая не прызначалася для прэсы, і тым больш для беларускай аўдыторыі. Аднак, як кажуць, слова не верабей. Беларусь высока ацэньвае ініцыятывы Расіі па пытаннях замацавання міжнароднай бяспекі і кантролю над узбраеннем і разбраеннем. Як удзельнік дагавору аб абмежаванні сістэм супрацьракетнай абароны, Беларусь лічыць, што ў цяперашні час няма падстаў для перагляду альбо змянення палажэння дакумента. Гэта адзначаецца ў заяве Міністэрства замежных спраў, агучанай сёння прэс-сакратаром Павлам Латушкам. Як удзельнік дагавору аб абмежаванні сістэм супрацьракетнай абароны, Беларусь лічыць, што ў цяперашні час няма падстаў для перагляду альбо змянення палажэнняў дагавору. У гэтай сувязі мы з задавальненнем адзначаем прыняцце першым камітэтам 55-й сесіі Генеральнай асамблеі ААН проекта резолюции об захаванні і выкананні договору по супрацьракетнай обороне, с авторами якога з'являюцца Республика Беларусь, Китайская Народная Республика и Российская Федерация.
Лічым, што важным інструментам па ўдасканаленню прававых механізмаў ракетнага нераспаўсюджвання можа стаць стварэнне глобальнай сістэмы кантролю за ракетамі і ракетнымі тэхналогіямі. Сегодня свою первую пресс-конференцию провел недавний посол у Болгарии, а теперь наместник министра замежных справ Александр Герасименко. Александр Герасименко будет курировать консульское и валютно-финансовое управление, пытания, связанные с проведением международных выставок и ярмарок. Новый наместник поспел уже подрыхтовать невеликую справаздачу для журналистов. Особным радком вылучил ее проблему обороны права у белорусских громадян за межами краины. Колькость заяв у консульские службы по правовую и финансовую допомогу у 99-м году склала 250. За этот год уже 390. Большасць экстрэмальных сітуацый, звязаных з беларусамі за мяжой, прыпадае на 3 краіны – Расію, Германію і Польшчу. Дагэтуль, напрыклад, у міністэрства па факту нападзення ў Варшаве на беларускага пасла ў Чэхіі Бельскага ніякіх вынікаў расследавання няма. К сожалению, до сих пор Министерство иностранных дел не получило вразумительных ответов на высказанные ранее просьбы. Развіццё дагаворна-прававой базы з замежнымі краінамі, падкрэслівае Герасименко, дапаможа пераадолець цяжкасці, звязаныя з увядзеннем імі візавага рэжыма. Напрыклад, станоўча зарэкамендавала сябе пагадненне па ільготных візах для арганізаваных турыстаў у Балгарыю. Адпаведныя перамовы вядуцца і на наступны год. Вельмі перспектыўным назваў Александр Герасименко для Беларусі выставачна-ярмарачную дзейнасць. Красамоўны прыклад. Затраты на правядзенне 9 выставак – $308 000. Сума заключаных на іх кантрактаў – 19 мільёнаў. Акупляемасць у 64 разы. Адказваючы сёння на пытанне адносна вырашэння шэрагу праблем, напрыклад, спадчынных, з дапамогай пашпартаў старога ўзору, намеснік падкрэсліў, што яны з 2001 года не маюць юрыдычнай сілы. Есть жесткая, четкая установка. Паспорта действуют до конца 2000 года. И мы всех граждан Республики Беларусь, проживающих в стране, предупредили об этом. Другі дзень сваёй работы новы склад дэпутацкага корпусу прысвяціў сёння вызначэнню сваёй структуры. Калі ў мінулым складзе палаты прадстаўнікоў было 11 пастаянных камісій, у другім скліканні гэтая колькасць павялічваецца да 14. Менавіта да такога меркавання сёння прыйшлі ў выніку дыскусіі парламентарыі, пашырыўшы пры гэтым не толькі колькасць камісій, але і кола іх дзейнасці. Пакуль колькасць камісій пашыраецца за кошт падзялення трох, што былі ў першым складзе і ведалі занадта шырокім па меркаванні новага дэпутацкага корпусу колам праблем. Сярод новых камісій, да прыкладу, па бюджэце, фінансах, падатковай палітыцы, па грашовай крэдытнай палітыцы і банкаўскай дзейнасці, па прамысловасці, паліўна-энергетычным комплексе, транспарце і прадпрымальніцтву, а таксама жыллёвай палітыцы, будаўніцтве, гандлі і прыватызацыі. Такое канкрэтнае вылучэнне сведчыць аб прыярытэтах дэпутацкага корпусу, хаця былі прапановы вылучыць у якасці асобных яшчэ шэраг накірункаў. Нужно расширить количество комиссий, но не до беспредела. Это же влечет за собой и увеличение секретариата. А кто нам это позволит сделать? Мы же из собственных ресурсов будем исходить. А вось вечернее пленарное пасяджэнне дэпутаты аддалі вылучэнню кандыдатур на пасады старшынь пастаянных камісій і паспелі вылучыць кандыдатаў па 4 камісіях. Лёгкай барацьбы не прадбачыцца. У сярэднім на одну камісію прэтэндуе па 3 кандыдаты. Вылучэнне, магчымае галасаванне, справа ўжо заўтрашняга дня. А новы старшыня палаты прадстаўнікоў Вадзім Папоў сёння знаёміўся сваімі поглядамі і знаёміўся сам з журналістамі, што акрэдытаваны ў парламенце. Сам факт, што на наступны ж дзень пасля абрання і па ходу сесіі спікер знайшоў час для падобнай сустрэчы, дазваляе сцвярджаць, што застаецца традыцыя адкрытасці работы ніжняй палаты і яе кіраўніцтва. Тым больш, што Вадзім Папоў паабяцаў, што сустрэчы такія будуць пастаяннымі. Пакуль жа спікер вызначыў свае некаторыя пазіцыі па саюзнай беларуска-расійскай дзяржаве, як саюза раўнапраўных краін, па апазіцыі, якая павінна быць, але быць канструктыўнай, па легітымнасці самой ніжняй палаты ў вачах захада, на непрызнанне якой пасля выбараў няма падстаў. Усе законы, што ўносяцца ў палату прадстаўнікоў, важныя, адзначыў спікер, гаворачы аб заканадаўчых прыярытэтах. Іншая справа, што бываюць сырымі і не заўсёды гатовымі. З першачарговых законапраектаў Вадзім Папоў вызначыў падатковы і інвестыцыйны кодексы, а таксама законы, што дадуць жыццё прынятым ужо кодексам. У нас нет времени на раскачку, что нам надо сразу включаться в активную работу. Была бы ситуация, что не было бы внесено столько документов в палату национального собрания, и надо было начинать с нуля. Да, там можно было как-то там говорить, это
Вот этот в первую очередь разрабатывать, этот потом разрабатывать. Нам сейчас надо определиться, принять быстрее то, что наработано, и параллельно определиться на стратегическую перспективу, что надо разрабатывать. Нездавальняючы прызнана сёння на пасяджэнні калегіі камітэта дзяржкантролю работа Мінсельгасхатча, Мінгандлю і Белкапсаюза па выкананні пастаноў Савета міністраў, накіраваных на ўпарадкаванне мясных рэсурсаў і павелічэнне вытворчасці і нарыхтовак сельскагаспадарчай прадукцыі ў прыватных падсобных гаспадарках грамадзян. В уступным слове старшыня камітэта Анатолій Тозік агучыў некаторыя факты, якія сведчаць не проста аб недысцыплінаванасці, а парой злачыннасці мясцовых службовых асоб усіх рангаў. Так, у выніку на 1 лістапада бягучага года у параўнанні з адпаведным перыядам мінулага года ў рэспубліцы больш як на 4000 тонн знізілася вытворчасць асноўных відаў жывёлы і птушкі ў жывой вазе і амаль на 70 000 тонн іх рэалізацыя. Толькі палова жывёлы пастаўляецца на мясакамбінаты, дзе забяспечваецца яе глыбокая перапрацоўка. Производство мяса и мясопродуктов – это важная составляющая часть продовольственной безопасности государства. Это необходимое условие обеспечения населения качественными и доступными по ценам продуктами питания. Это важная составляющая часть реализации нашего экспортного потенциала. Вы знаете, какое внимание постоянно этим вопросам уделяется главой государства. Вместе с тем, ситуация в этой сфере вызывает серьезную озабоченность. Производство и реализация мяса из года в год падает. Реализация скота и птицы в 90-м году в стране составляла 1 525 000 тонн, в 99 году 715. За 10 месяцев 1999 года заготовки, реализация 582 000 тонн, за 10 месяцев 2000 года 516 000 тонн. В этих условиях, конечно, крайне необходимо рационально, бережно использовать все, что у нас есть. На пасяджэнні калегіі былі запрошаны кіраўнікі міністэрстваў, ведомстваў, абласных, гарадскіх і райвыканкамаў спажывецкай кааперацыі. Па яе выніках прынята адпаведная пастанова. Гэтую тэму працягне сёння чарговы выпуск інфармацыйна-аналітычнай праграмы «Падзея». Чым тлумачыцца сёлетняе зніжэнне вытворчасці мяса, якія маштабы мае некантралюемы рынак мясапрадуктаў? Як выконваецца рашэнне ўрада аб развіцці вытворчасці на прыватных сядзібах? У праграме прымае ўдзел намеснік старшыні камітэта дзяржаўнага кантролю Беларусі Сямён Соц. На 2001 год запланавана завяршэнне прыбудовы новага корпусу Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі, але планы апынуліся пад пагрозай зрыву. Гэтая праблема і падштурхнула прэм'ер-міністра Беларусі Владзіміра Ярмошына да наведвання музея. У Нацыянальным музеі высокія госці, частыя госці. Прэзідэнт Беларусі, члены ўрада, дыпламатычны корпус. І апошнім часам візіт першых VIP-асоб дзяржавы звязаны не толькі з мэтай, каб акунуцца ва ўчарашняе і сённяшняе мастацтва Беларусі, а і каб мастацкім скарбам стварыць годнае захаванне. І каб гэты скарб быў адкрыты сузіранню публікі. Так, толькі на пастаянных музейных экспазіцыях усяго 1,5% твораў з амаль 30-тысячнай калекцыі музея. Калекцыі трэці ў СНД па велічыні пасля Эрмітажа Трацякоўкі. Адкрыць фонд гледачу магчыма толькі з узвядзеннем новага корпуса, што будуецца хутка як 10 гадоў. Пасля вялікага перапынку, бо размарозіць Даўгабуд давялося толькі ў сучаснай Беларусі. Але з запланаванага мільярда было выдаткавана толькі меней за чвэрць ад сумы на бягучы год. Год, што ўжо на завяршэнні. І ўсё ж такі прэм'ер-міністр Владзімір Ярмошын паабяцаў яшчэ сёлета вылучыць 50 мільёнаў і звярнуцца з пісьмом да Александра Лукашэнкі аб выдзяленні з рэзервовага фонда яшчэ 200 мільёнаў. Агучвалася нават і першапачатковая сума і на наступны год – 490 мільёнаў. Каб не сырываць выкананне распараджэння прэзідэнта аб комплексным развіцці Нацыянальнага музея. І тады ўжо можна гаварыць пра дзень і час, калі апошні цвік завершыць гісторыю беларускага Даўгабуда. І на завяршэнне да асноўнай культурнай падзеі дня. Сёння ў беларускай сталіцы распачаўся 7-й традыцыйны кінафестываль краіны СНД і Балтыі «Лістапад».
Апошні фестываль года, апошні фестываль стагоддзя. Дарэчы, сваё вітальнае слова да ўсіх гасцей і удзельнікаў кінафоруму даслаў кіраўнік дзяржавы Александр Лукашенко. Усе ранейшыя гады фестываля на першы дзень лістапада выпадаў першы снег, што нават арганізатары ўсур'ёз меркавалі памяняць назву лістапада. Але сёлета прырода ўпершыню зразіла, дайшла ад сваёй традыцыі. А значыць, нібы кажучы, лістападу, назве лістапад, ўсё ж быць. Снег стаў негалосным талісманам лістапада, хаця галоўным сімвалам заставалася залатое лісце. Першы снег на першы дзень лістапада лічыўся добрым знакам. Зрэшты, прэзідэнт фестываля Расціслаў Янкоўскі ў тым, што лістапад застаўся без першага снега, таксама ўбачыў і добры знак. Хіба не пацверджанне таму рэжысёрскія і акцёрскія імянітасці пад Юпіцерамі сталічнага кінатэатра «Кастрычнік». З Расіі, Украіны, Літвы у афішы замоўлена 10 краін. З 20 стужкамі. Усе яны лаўрэаты і прызёры фестывалю бягучага года. Саму яскраву належыць вызначыць лістападу, што стаіць на завяршэнні фестывальнага года. І ў гэтым, даруйце, першынства нашага фестывалю, што выклікае рэўнасць у кіраўніка іншага форума «Залаты віцязь» Мікалая Бурляева. Ревность в той мере, в которой каждый кинофорум пытается быть полезным, так сказать, душе человека и поднимать душу человека. Вот «Листопад» один из немногих кинофорумов, который пытается идти этим путем. Духоўнасць праз кіно і сёння з'яўляецца галоўнай у лістапада. Таму нават усе лаўрэацкія фільмы праходзілі папярэдні адбор. Шмат фільмаў усё-ткі давялося адхіліць, за якімі цягнецца часам скандальная слава, што нічога агульнага не мае са славай эстэцкай. Такі лёс чакаў і многія расійскія стужкі, хоць і расійскі бок усклаў на сябе немалое фінансаванне, і ўсё адно Расія прадстаўлена вельмі моцна, 10 стужак. Моцна прадстаўлена і па экранных зорках. Ліванаў, Бурляеў, Яроменка. Цяпер ён, старэйшы, прыехаў атрымаць прыз за свайго бацьку, што раптоўна пакінуў нас. Спецыяльны прыз за духоўнасць у кінамастацтве, заснаваны прэзідэнтам Беларусі Александром Лукашенко. Это очень волнительно. Правда. Я вам шчыра кажу. Сённяшні фестываль становіцца знакавым і для беларускага кінамастацтва. Беларусь упершыню вылучыла 3 стужкі. Адна з іх упершыню замоўлена як і прэм'ерная, і конкурсная адначасова. Копіі фільма сёння раніцай даставілі з Масквы. Здымалі фільм 3 гады, і ўсе гэтыя гады фільм абрастаў чуткамі і плёткамі. Монументальнае палатно «Момант ісціны» рэжысёра Михаила Пташука. Прэм'ера завяршаецца ў гэтыя хвіліны. О нас так много писали, и писали такие небылицы, и писали такую неправду, что я сегодня хотел бы, чтобы все те, кто писали, посмотрели нашу картину. Зрэшты, гледачамі належыць будзе вызначыць лепшы кінатвор года 29 лістапада па выніках галасавання. Міхась Раўскі, Александр Гарбачоў, АТН. Завтра на Беларусі пачынаецца па-сапраўднаму зімовае надвор'е. Больш падрабязна пра гэта вы даведаецеся праз хвіліну. Я жадаю вам добрай ночы, усяго добрага. Продюсерский центр «Класс-клуб Джаз-Клаб» и компания «Дискомфорт» представляют последний тур уходящего столетия группы «Земфира». 22 ноября – Гродно, 24 – Брест, 26 – Гомель, 28 – Могилев. Заключительный концерт тура в Минском дворце спорта 30 ноября в 19:00. Ежедневно ваша золотая чаша. Алло? Привет, это Сергей. Мы получили контракт. С мобильным телефоном Samsung вы быстрее других. Цифровые мобильные технологии от Samsung Electronics. Вітаю вас, паважаныя гледачы. Сёння ў нашай краіне было відаць апошні цёплы восеньскі дзянёк. Сярэдняя сутачная тэмпература паветра па-ранейшаму перавышае сінаптычную норму для гэтай пары. А цяплей за іншыя гарады учора днём было ў Драгішыне +8. У наступныя суткі на тэрыторыі Беларусі распаўсюдзіцца заходняя перыферыя халоднага антыцыклону, які прынясе воблачнае надвор'е з паніжэннем тэмпературы паветра, невялікімі ападкамі ў выглядзе снегу. Месцамі будзе ўтварацца галалёд, вецер усходні ўмераны.
Тэмпература паветра на працягу сутак ад -2 да +3, на паўночным усходзе да -5, на паўднёвым захадзе да 6 градусаў цяпла. Бачнасць на аўтатрасах 6-10 кіламетраў. У наступныя двое сутак 24 і 25 лістапада чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я. У асобных раёнах невялікі снег, на дарогах галалёдзіца. Тэмпература паветра ноччу -2,7, пры праясненнях да -10, днём 0-5, а зараз ад надвор'я за межамі Беларусі. У Маскве без істотных ападкаў -8-10, у Санкт-Петербурзе таксама без ападкаў -6-8, у краінах Балты месцамі невялікія ападкі. На ўсходзе ўкраіны месцамі невялікія ападкі, на астатняй тэрыторыі сонечна і суха. Амаль уся тэрыторыя заходняй